Zbawcu Jezusa dała, Ty za sobою nas wiedziesz, gdzie klicza Bóg, o Maria, i my z Тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. И за покору взлюбил Тебе сам Бог, о Мария, утеловился и помер, людьми прибитый до крижа. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с Тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. И за Христом услед идем, праз грешный свет, о Мария, хай же Хосанна заучить, усемогутному хвала. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нам же належить ганариться крижам Пана нашого Єсуса Христа, яким для мене свет укрижований, і я для свету. Гэтымі словамі антифону на виход, дорогі брати і сестри, розпочинаємо святу імшу, переживаючи свята святої Тереси Бенедикти від крижа, Едити Штайн, панни і мучениці, опікунки Європи. Як кожну суботу приходимо в святиню Божию, каб заносить наши молитвы про заступництво Маці Божией. Падчас гэтай святой імшы малюся аб здароўі душы і цела, аб апецы Маці Божай Чэнстахоўскай, усіх неабходных дарах і ласках у жыцці для Тэрэсы, Катажыны, Эллы, Станіслава і Яна. Каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі Словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе
сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету. Прымі маленне нашае, які сядзіш праворуч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Єсу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Айца. Амен. Молимся. Боже, Ты наших продков, Ты привел святую Терезу Бенедикту, мученицу, да спознание Твоего укрыжованного Сына, и да помог ей наследовать Его ж до смерти. Праз ее заступництва учини, капуся люди признали у Христе Збавцу, и праз Его досягнули вечного сузирания Тебе у небе, які с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Осії. Так каже Пан: «Вось приведу неверную обранницу в пустыню, и буду промовлять до яе сердца, и там заспевая яна, як у дні молодости своей, як у дні выйстя своего земли египетской. Я заручуся с тобой навеки, заручуся с тобой у справедливости и правосудии, у милости и милосердности, заручуся с тобою верности, и ты познаешь Пана». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Погляди, дочка, и схили свое вухо. Погляди, дочка, и схили свое вухо. Погляди, дочка, послухай, и схили свое вухо. Забудь народ свой и дом твоего Айца. Король прагне твоей пригожости, бо он твой Пан, поклонися ему. Погляди, дочка, и схили свое вухо. Полная славы выходит дочка короля, оденье вышито золотом. У вышитым оденье ведут яе до короля. За ёю дзяўчаты сяброўкі яе уваходять до яго. Погляди, дочка, и схили свое вухо. Вядуть их з радостью и у захапленні, уваходять яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў твоих будут твои сыны, ты установишь владарами по всей земли. Погляди, дочка, и схили свое вухо. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Гэтая мудрая панна сустрэла Пана ў чуванні. Калі прыйшоў Пан,
Яна вийшла з ім на весілля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Хвала Тобі, Пані. У той час Jezus рассказаў сваім вучням такую прыпавесць: «Валадарства нябеснае будзе падобна да 10 паннаў, якія, узяўшы свае светачы, выйшлі насустрач жаніху. 5 з іх былі неразумныя, а 5 мудрыя. Неразумныя, узяўшы свае светачы, не ўзялі з сабою алею. Мудрыя ж разам са светачамі сваімі узялі алей у пасудзіны свае. Калі ж жаніх спазняўся, то задрамалі ўсе і паснулі. Але сярод ночы узняўся крык: «Вось жаніх, выходзьце яму насустрач!» Тады ўсталі ўсе панны гэтыя і прывялі ў парадак светачы свае. Неразумныя ж сказалі мудрым: «Дайце нам вашага алею, бо нашыя светачы гаснуць». А мудрыя адказалі: «Каб хапіла і вам, і нам, пайдзіце лепш да тых, хто прадае, і купіце сабе». Калі ж пайшлі яны купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, якія былі падрыхтаваныя, увайшлі з ім на вяселле, і зачыніліся дзверы. Пасля прыходзяць і астатнія панны, ды кажуць: «Пане, пане, адчыні нам». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сапраўды кажу вам, не ведаю вас. Таму чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны». Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Уважаемые браты и сестры, сегодня Костел успоминает святую Терезу Бенедикту от крыжа, якая пасля бурной молодости навярнулася ў хрысціянства і стала набожнай каталічкай. Затым яна далучылася да ордэна босых кармелітаў і ўрэшце рэшт прыняла мучаніцкую смерць ад рук немцаў у канцэнтрацыйным лагеры у Аўшвіц-Біркенау. Многія называлі яе мучаніцай любові, і сёння мы шануем яе як адну з апекунак Еўропы. Святы Ян Павел II сказаў пра яе, што яе розум ніколі не пераставаў шукаць праўды, а сэрца заўсёды прагнула любові і надзеі. Сустрэча з Хрыстом стала для яе досведам адкрыцця праўды і любові. Паважаныя, у свята святой Тэрэзы Бенедыкты ад крыжа Касцёл дае нам Евангелие да разважання пра 10 паннаў, гэтых дзеваў, якія выйшлі насустрач жаніху. 5 з іх былі мудрымі і падрыхтаванымі, яны неслі лямпы, таксама запас алею да гэтых лямпаў. Астатнія 5 былі неразумнымі, у іх былі лямпы, але ім не хапіла алею, каб дачакацца жаніха. І калі прыбыў жаніх, толькі тыя, хто быў гатовы, маглі ўвайсці на гэты вясельны банкет. Заўважце, гэты прыгожы евангельскі вобраз адлюстроўвае наше духоўнае жыццё. Лямпы сімвалізуюць нашу веру, наше пакліканне, алей жа увасабляе вобраз добрага выканання нашага духоўнага жыцця, менавіта любоў, вернасць, цярпенне, штодзённую руплівасць, якая выяўляецца таксама ў малітве, у перадоленні штодзённых цяжкасцяў. Менавіта гэты алей мы збіраем кожны дзень, працуючы, таксама адмаўляючыся ад спакусаў. І святая Тэрэза Бенедыкта ад крыжа з'яўляецца незвычайным прыкладам таго, як падрыхтавацца да сустрэчы з жаніхом. Яна калісьці напісала, што свет складаецца з супрацьлегласцяў, але ў канцы жыцця нічога не застаецца, толькі вялікая любоў. Паважана, часам мы можам спакушацца і думаць, што наша жыццё занадта звычайнае. Магчыма, нават такое нязначнае. Але святая Тэрэза Бенедыкта ад крыжа паказвае, што святасць, да якой мы пакліканы, кожны з нас пакліканы, пачынаецца і ўжо выяўляецца менавіта ў тым, што простае, што пакорнае,
што штодзённае. Тое, што становіцца распазнаннем і выкананнем Божай волі ў нашым штодзённым жыцці, на самай справе з'яўляецца шляхам да прыхільнасці да Хрыста. Таму недастаткова проста ведаць, што такое наша лямпа і як напоўніць яе алеем. Але самае галоўнае – гэта намаганні і духоўная барацьба. Менавіта, каб перамяніць, каб асвяціць наша жыццё тут і цяпер. Часам гэта можа здавацца занадта простым, нязначным. Аднак святая Тэрэза, апякунка сённяшняга дня, паказвае, што святасць нараджаецца менавіта у звычайным, у штодзённым. «Будь воля твая», сказаным Богу. Паважаная веліч сённяшняй святой заключалася не толькі у яе інтэлектуальных здольнасцях ці мучаніцтве, але перш за ўсё у яе вернасці у паўсядзённых справах Пану Богу. Святая Тэрэза, якая вытрывала у пошуках праўды, а чыё жыццё было ахвярай і шляхам любові, вучыць нас рабіць незвычайныя рэчы у нашым звычайным жыцці. Яна таксама вучыць нас цярпліва назіраць і напаўняць наша жыццём Евангеліем. Няхай яе прыклад натхніць нас, каб быць духоўна пільнымі, каб мы не забыліся збіраць гэты алей, ту штодзённую любоў, верную малітву, стойкасць у цяжкасцях. Няхай святая Тэрэза Бенедыкта ад крыжа будзе для нас такім прыкладам. Святая Тэрэза, маліся за нас, каб мы, як і ты, маглі прыняць праўду, любоў і крыж з мужнасцю і пакорай. Амен. Праз заступніцтва святой Тэрэзы Бенедыкты ад крыжа, апякункі Еўропы, узнясём да Бога нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святога айца, біскупаў і святароў, каб Христос асвячаў і ўмацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Молімся за пакліканых да Божай службы, каб яны, як Христос, з любоўю ішлі да грэшнікаў і да тых, каму патрэбна дапамога. Цябе просім. Молімся за разбітыя сем'і, каб з Божай дапамогай яны здолелі перамагчы ўсе цяжкасці і прыйсці да згоды і еднасці. Цябе просім. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы сёння заносім праз заступніцтва Маці Божай Яснагорскай. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы разумелі вартасць Божага благаслаўлення ў нашым штодзённым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, Ты няспынна выслухоўваеш нашыя пакорныя просьбы. Учыні, каб Тваё валадарства запанавала ў нашых сэрцах. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Марія, Ти цудовна, Маті Бога, ми усі Твої діти. Ти зорка на небі, Ти Панна святая, Ти до трона Бога нашого ведеш. Марія, Аве Марія, у Бога розних ласк для нас проси, каб лепший был свет, у милости жил. О, Мария, борони своих детей. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Глянь ласкава, Пане, на дары, складзеныя Табе, на ўспамін святой мучаніцы Тэрэзы Бенедыкты. Прымі іх, як прыняў дасканалую ахвяру Твайго Сына,
які сваёй крывёю асвяціў усіх вяры старога запавету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз мучаніцтва святой Тэрэзы Бенедыкты ад крыжа паказаў цуды сваёй ласкі, бо яна, наследуючы Хрыста, уславіла Тваё імя, праліўшы кроў за веру. Па Тваёй волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты ўмацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста, Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі, удосконали його у любові, разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, якія паснулі у надзеі на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче, усемагутны у еднасці Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен.
Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пани, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кров Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе на веки вечные. Амен. На веки вечные. Амен. Молимся. Наласкавейший Боже, у день, коли мы ушановываем святую Тересу Бенедикту, умацуй небесними плодами з древа крижа нашее серце, каб верно триваючи у Христе на землі, ми заслужили споживать плод з древа життя у Твоїм владарстві.
Raz Chrysta Pana naszego. Amen. Дякую велике усім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божою благословення. Пан з вами. Z duchem Twoim. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Bądź pozdrowiona, o Pani nasze, przez dziękczynienie dzieci Twoich, które wzruszone dobrocią Twego matczynego serca przenoszą do Ciebie swą radość. Wznieciłaś, o Panie, promyk nadziei i wskazałaś na ojcowską dobroć Boga i Stwórcy. Dziękujemy Ci, o Pani, za laskę wiary, która prowadzi nas ku nieprzebranym zdrojom Bożego miłosierdzia. Dziękujemy za codzienne spotkanie z Chrystusem, które umacniają nas w przekonaniu, że nie jesteśmy rzuceni w bezsens ludzkiego szamotania o codzienne, przemijające sprawy. Dziękujemy za wszystkich ludzi dobrych, których spotkaliśmy na naszej drodze życia, a którzy nauczyli nas służyć innym. Dziękujemy za krzyże, próby, jakie były naszym udziałem, a które nauczyły nas szacunku wobec sióstr i braci. Dziękujemy za Twą matczyną opiekę nad całym światem, który opornie dąży do swego celu wytyczonego przez Boga. Dziękujemy za Twoją matczyną opiekę nad Ojcem Świętym, nad Twoimi wiernymi czcicielami, którzy wciąż uczą nas całkowitego zawierzenia Tobie. W chodzie dziękczynienia trwamy przed Tobą i nie przestajemy wysławiać Ciebie jako naszej Matki i Królowej. Amen. Najdostojniejsza Królowa Świata, Maryjo, zawsze dziewica, która porodziłaś Chrystusa Zbawiciela wszystkich ludzi i nieustannie wypraszasz nam łaski. Wysłuchaj nasze pokorne błaganie. Módlmy się o zdrowie duszy i ciała, opiekę Najświętszej Maryi Panny dla Teresy, Katarzyny, Eli, Stanisława i Jana. Ciebie prosimy. Chwilę ciszy przestawmy Matce Najświętszej nasze pokorne prośby. Ciebie prosimy. Błogosławioną jesteś Panno Maryjo przez Pana Boga Najwyższego i przez nas. Jesteś wyniesiona ponad wszystkie niewiasty ziemi. Bóg tak wsławił Twoje imię, że chwała Twoja nigdy nie zejdzie z ust ludzi. Dziękujemy Bogu, bo jest dobry, bo miłosierdzie Jego trwa na wieki. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boże. Przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza. Pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami.
Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Gdy ptaszkowie śpiewają, Maryję wychwalają, słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach śpiewają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach śpiewają. I my też zgromadzeni poklon dajmy Maryi, czyste serca Bożej Matce darujmy, ach darujmy. Czyste serca Bożej Matce darujmy, ach darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa.